по всей Беларуси, поглядим, где у нас какие комплекты были, як что выглядало, не максимально досконало, не максимально вот так вот глубоко, потому что, ну, по ширости этому на несколько лекций минимум треба растягивать, ну, как весь такую огульную картину того, что у нас отбывалось. Рада вас вітати. Ну і для розуміння у нас у Білоруській році прийняти поділ території Білорусі на 6 історико-етнографічних регіонів. Гэты падзел быў прапанаваны спадаром Титовым, і пасля яго ніхто ніякага нового падзела не прапаноўваў. Адпаведна, Беларусь у нас падзелена на наступныя рэгіёны. Калі глядзець на малюнак, першы рэгіён гэта у нас Паазер'е альбо Падзвінне, другі рэгіён Паднямонне, трэці рэгіён Цэнтральная Беларусь, чацвёрты рэгіён Падняпроўе, пяты рэгіён Заходняе Палессе і шосты рэгіён Усходняе Палессе. І вось у межах гэтых прапанаваных рэгіёнаў мы будем разглядаць асноўныя комплексы адзення строяў, якія ў гэтых рэгіёнах існавалі. Але скажу адразу, як бы варта разумець, што Беларусь, яна не існуе ў трохлітровым слоіку, што вот ёсць Беларусь, вось ёсць 6 азначаных рэгіёнаў і больш ніякага ўплыва няма. Зразумела, у нас былі памежныя ўплывы, зразумела, рэгіёны між сабой пераплеталіся, перасекаліся, дакладных межаў няма. На памежжы у нас можа быць і тое, і сёе, і сёння паспрабуем з гэтым крыху разабрацца. Пачнем мы з рэгіёна, які у нас, і, на мою думку, найбольш дакладна даследаваны па Беларусі, гэта Заходняе Палессе. Заходняе Палессе гэта паўднёвы захад Беларусі, Берасцейшына. І першы камплект строю, які у нас там жаночы праходзіць, гэта маларыцкі строй. Зноў-такі, у адрозненне ад мужыцкага комплекса, жаночы комплекс даволі выразна паказвае рэгіянальнасць, даволі выразна паказвае мясцовасць. І таму па ім ужо можна больш-менш дакладна вылучыць, з якой мясцовасці паходзіла тая ці іншая паненка. Вось класічны наш маларыцкі строй. Як бы, на што мы адразу тут звяртаем увагу, на нашай спадніцы у нас дамінуе паласа. В прынцыпе, гэта вот асноўнае, што у нас ідзе для Заходняга Палесся. Паласатасць, альбо прадольная, альбо папярочная у нас будзе прысутнічаць ва ўсіх комплексах. Ну вот маларыцкі комплекс, ён такі даволі геаметрызаваны, тому што калі мы ходзім далей па Палессі, там у геаметрыі будзе крыху паменей. І складаецца з самых такіх асноўных рэчаў. Вось самая такая простая маларыцкая кашуля. Варта звярнуць увагу, што аздоблены не толькі плечы рукавоў, но і ніз рукавоў, даволі цікавыя каўнерыкі. Каўнер у нас можа быць стойкай, но пераважна ўсё ж такі у нас каўнер адкладны. Узор выразна геаметрычны. Спадніца. Спадніца летнік. На Берасцейшыне даволі часта у нас было два типу спадніцаў. На летні сезон вытыкалася спадніца летнік, яна могла быць выключна ільняной, могла быць ільняна ваўнянай. На больш холодны сезон ткаліся андаракі. Андаракі ўжо ваўняныя, больш цёплыя. Найбольш цёплы рэгіён Беларусі, Берасцейшына, таму там даволі часта сустракаюцца вось такія спадніцы-летнікі. Яны ў кожным рэгіёне у межах Берасцейшыны крыху адрозніваліся. Зноў-такі бачна, пярэдняя частка, яна пашыта з іншай тканіны, которая не так дасканала дэкаравана, як уся астатняя частка спадніцы. Ну, все вельмі проста. Спераду у нас знаходзіцца хвартук, таму туды можна крыху сэкономіць працы, крыху меншы матэрыяла даць. В прынцыпе, такая схема у нас будзе сустракацца шмат у якіх рэгіёнах Беларусі. Тое, што у нас прыкрыта хвартуком, тое у нас менш дэкаравана. Каб сэкономіць працу, каб сэкономіць больш такую дарагую тканіну. Паясы былі вельмі цікавыя. Тут паяс просто плецены рукамі, паказаныя з маларыччыны. Прычым ён заплетаецца як каса. Просто беруцца пасмы нітак, там пасмы 25 ці больш, і як мы з валасоў заплетаем касу з пэўным пераплеценнем, толькі не з 3 пасмаў, а з 25 рукамі такі паяс у нас заплетаецца. Найбольш такая адна з самых архаічных тэхнікаў вырабу паясоў вось на захадзе і Берасцейшыне ў маларыцкім раёне прадстаўлена. Крыху далей будуць крыху іншыя цікавыя паласы. Ну і як бачым, там у нас дамінуе чырвоны колер. Галоўны ўбор, намітка, плат, маларыцкая намітка, яна даволі шырокая, каля 60 сантыметраў у шырыню бывае і даўжыня каля 3 метраў. Намітка гэта жаночы галоўны ўбор, найбольш архаічны галоўны ўбор, які прысутнічае у беларусаў, і гэта ўбор, які дакладна паказвае статус. Гэта ўбор замужняй жанчыны. Падчас абраду вяселля адзін з элементаў весельнага абраду, гэта які абрад навівання наміткі. Ужо пасля таго, як з'ездзілі да храма, павянчаліся, прыязджалі дадому маладухі, яе садзілі на дзяжу, ехалі дадому жаніха, і там ужо быў абрад навівання наміткі. Калі на яе першы раз навівалі намітку, атрымалася, яна мяняла свой сацыяльны статус. Яна
пераходзіла са статуса дзяўчыны ў статус жанчыны. І гэта быў урачысты галоўны ўбор жанчыны, замужняй жанчыны. Без наведкі выйсці ў людзі было немагчыма. Зразумела, калі трэба там працаваць на полі ці працаваць на падворку, можна было апрануць хустку. Валасы по-любому ў 19 стагоддзі варта было прыкрыць. Але калі ты выходзіў кудысьці далей, на кірмаш, да храма, просто на вуліцу, то навівалася намітка. Розныя варыянты навівання намітку ў Беларусі прадстаўлены, у чым у нас асаблівасць маларыцкай наміткі. У маларыцкай наміткі на тым кавалку, які звісаў ля пляча, вышывалася вось такая вось фігура. Кветачка альбо зорачка, такая адметнасць маларыцкай наміткі, апроч таго, што даволі шырокі ўзор на плячо і ўздоўж усёй даўжыні плата ідзе. Ёсць звесткі, не магу сказаць дакладна, ці можна гэта лічыць да ўсёй маларыты, но ў пэўных вёсках інфарманты казалі, што вось такая кветачка нашывалася на намітку толькі пасля таго, як жанчына нараджала дзіця. Да таго, як яна не нараджала, намітка была простая, пасля таго, як взялся дзіцёнак, нашывалася вось такая кветачка. Наколькі слушна экстрапаляваць гэта на ўсю маларычыну, казаць цяжка, но у некаторых вёсках такая традыцыя у нас прысутнічае. Побач з маларытай, крыху далей на ўсход, у нас знаходзіцца коврынскі строй. І якраз такі, скажу адразу, на мапе пазначаны арэалы строяў вельмі і вельмі умоўна. Просто каб крыху уяўляць, як яны знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, таму што я пазначаў, узяўшы мапу па адміністрацыйным сучасным падзеле, зразумела, арэалы строяў яны выходзяць за межы сучасных раёнаў Беларусі. Ну вось каб так, просто все строі, што я буду прадстаўляць, раскідваць, там, вымалёўваць в мапах неяк арэалы, было б крыху доўга і складана. Прыкладна вось у гэтым рэгіёне яно дакладна ёсць, но крыху шырой можа быць. Вось коврынскі строй у нас ахоплівае Кобрын і крыху усхода маларыцкага раёна, крыху берасцейшы ён таксама трапляе. Вось коврынскі строй нам паказвае такую класічнае заходняе палесе, дамінацыю рознай паласатасці. Паласатасць у нас паўсюль. Паласатасць на рукавах, затыканыя палоскі з узорамі, паласатасць на квартуху, паласатасць на спадніцы. Намітка тут уже менш дэкараваная, не такі шырокі дэкор, як на маларыцы, но пры гэтым таксама даволі шырокае палатно і даволі даўгое палатно. Вот, як мы бачым, адзін варыянтаў навівання наміткі амаль да падола нашай спадніцы даходзіў. Што цікава, у сваім развіцці прыходзіла новая мода, прыходзілі новыя элементы, новыя тэхналогіі, но сама канцэпцыя вось гэтай паласатасці ўзора у нас захоўвалась. І калі мы на левым фотаздымку бачым, одна полоска на палюку, полоска на рукаве і далей пайшлі прадольныя полосы з геаметрычным узорам, пасля прыходзяць узорнікі, прыходзіць мода на вышыўкі крыжыкам, геаметрычны ўзор замяняецца раслінным узорам, но пры ўсім пры гэтым тая ж схема, тыя ж самыя полоски, але ўжо не з геаметрычным, а з раслінным узорам вось на правым фотаздымку на манекене у нас прадстаўлены. Схема аздаблення тая ж самая, но ўжо крыху мяняецца ўзор. В прынцыпе, вышыўка крыжыкам прыходзіць да нас у другой палове, нават у канцы 19 стагоддзя, уваходзіць у народны побыт, у народную моду. Людзі бачылі узорнікі распаўсюджваліся і моднымі часопісамі, распаўсюджваліся і як тая ж самая фірма Бракар у мыла, кавалкі гліцерынавага мыла загортвала ў вокладкі, на которых былі узорнікі для вышыўкі. Усе гэтыя узорнікі браліся з еўрапейскіх узорнікаў для вышыўкі. Просто фирма Бракар выпускала мыло и парфум. И все было довольно добро, у Москве продавалось, но хотелось неяк захопить весь рынок Российской империи. И там жонка господара Бракара придумала такой вариант. Давайте мы сделаем мыло для селян. Коштом 1 копейку. Зробили мыло для селян. Но селяне-то не вельми хотели користаться мылом. Потому что ситуация такая, что свой уклад, своя санітарыя, медведь ніколі не мыецца, пра тое здаровы, но трэба было неяк гэта мыла на сялянскі рынок распаўсюджваць. І вось жонка господара Бракара, бельгійка, придумала взять узор для вышыўкі і ў гэты узор загарнуць мыла. І ў выніку гаспадыні пачалі купляць мыла, но не для мыла, а для вось гэтай паперкі з узорам для вышыўкі. Таму што яна ім была больш каштоўна, чым мыла. Ну, а ўжо прыдбаўшы паперку для вышыўкі, у іх ёсць кавалак мыла, но мыла ўжо ёсць, значыцца, будзем карыстацца мылом. І вось так паступова господар Бракара захопліваў рынок Расійскай імперыі такім маркетавым ходам, які пайшоў. Зразумела, не толькі у мыльных узорніках была тэма, яны у 1870-х гадоў у розных модных часопісах друкаваліся, маглі нават пры народных вучэннях быць курсы па вышыўкі, дзе настаўніцы маглі прыносіць нешта з гарадскога асяродка. Вось паступова з гарадскога асяродка тэхналогія вышыўкі крыжыкам і вось гэтыя раслінныя ўзоры
потрапляють і ў народны побыт. Но Палессе у нас найбольш архаічнае, найбольш доўга трымалася ўсяго гэтага. Да, мы пачынаем вышываць кветачкі, но па той жа схеме, каб наша паласатасць у нас прысутнічала. Апроч прадольнай палоскі, што найбольш такое істотная для кобранскага строя, могла быць і затыканая папярочная палоска на рукавах, шырокія просто чырвоныя полосы, вось два варыянта кашулі, альбо на ўвесь рукав, альбо на палову рукава. Ну і пазней прыходзіць яшчэ тая самая паласатасць, но ўжо з раслінным арнаментам, з геаметрычным арнаментам і кругу з раслінным арнаментам. Но вось гэтая галоўная тэма палоскі, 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 палоскі з арнаментам, ну, пажадана ніжэй за рукаў, на вярсейшыне у кобранскай строі у нас прысутнічае. Гэты камплект строя таксама у нас мае два варыянты спадніцы. Спадніца летнік, ільняная затыканая чырвона-белая, і класічны такі кобрынскі андарак, ваўняны у вертыкальную паласу, аснова чырвоны колер і жоўценькі, там сіненькі, якія фарбавальнікі прысутнічалі, палосачкі дадаюцца. Ну вось крыху бліжэй, як выглядае наша спадніца летнік. Затыканыя полоски зноў-такі перад, дзе у нас квартух, можна і проста шэрага льна нашыць, і менш затыканага, таму што ўсё адно пад квартухом у нас бачна не будзе. І класічны кобрынскі андарак, чырвоная аснова і розныя, ну, і асновы і каляровыя, но аснова колеру, они у тканым сэнсе чырвоныя і жоўценькія іншыя полосачкі. В принципе, спадница андарак, слово андарак походит с немецкой мовы, онтеррок, нижняя сукенка, недзе стагоддзя з 16-17 у документах на тэрыторыі Беларусі фіксуецца спачатку у варыянце індэрак, пасля ўжо у варыянце андарак. Ну вот з сярэднявечча, з позняга, амаль паўсямейства на тэрыторыі Беларусі ўжо распаўсюдзілася спадніца, і нашы сялянкі насілі спадніцу. Чаго не сказаць пра нашых суседзяў, таму што месцамі, якраз такі Украіна, Расія сустракалася бесшоўнае паясное адзенне. Раней яно было і на нашых землях, но вось з месцамі захавалася, мы да этого дойдзем. Но вось аснова андарак і слова андарак прысутнічае амаль ва ўсіх рэгіёнах Беларусі як гаворка. І вось краіўся з 4-6 гарызантальных полак, самы асноўны варыянт кроя, і был повсеместной спадницей на холодный сезон, ну а на меньшине так и на холодный так само. Хвартухи так само у нас выключно полосатость, на увесь хвартух затыканные полоски могли быть як выключно просто по полосы, так и полосы с геометричным орнаментом. Поясы так само у нас полосатая гамма, то есть полоса это основа у оздобления всего образа заходнего Полесся, просто пояс, які узору утвараються выключно полоски. Ніякої геометрії там у нас ще нема. Намітка значно більш стіпла оздоблена, не настільки, як на сусідній Малореччині, більш вузькі полоски, вишитого або місцями затиканого орнамента. Зимове одіння. Ну, зовсім зимове, це зрозуміло кажух, ось таке демісезонне, це свитка латуха, натурального кольору, якого кольору овца була, такого кольору вивалили, виткали сукно, приваляли, атрымлівалась свитка. Но что цікаво, у гэтым рэгіёне на Полессі свитки оздобляліся такими прыгожими кольоровыми чырвонымі помпонами, которые у нас бачны. Ось у нас шэрая свитка, темно-шэрая, вось светло-шэрая, больш оздобленная, з рознымі помпончиками і падпярэзана шырокім паясом, шырокі паяс крайка. Зноў такі гама колеру полосатая, но вот такие широкие паясы выкарыстоўвались для падпярэзвання верхняга адзення. Но есть еще один вариант у оздобления кобранского строя. Нам такой вариант больше вядомый, так и распиаренный, это комплекс Леликовицкой свахи. Но вот фотоздымок это декор уже нашитыми полосками, крамными нашитыми полосками. Ну, як бы у нас тут шмат дам ось у таким выгляде, но раці все яны были свахами. Просто як у комплексе свахи такий вариант захаваўся, но не только свахи такого кшталту и апраналіся. Ну, калі уже глядзець на сваху, вось так выглядае вариант Леликовицкой свахи. Присутнічае як наш геометричный орнамент, но и между ими нашитые уже крамные такие стужечки червоненького, синенького колеру, нашитые стужечки на манишке. Вот. Кашуля, оздобленная уже нашивными стужечками. Спадница с широкими стужками. Знову-таки там, где хвартух, ничего нема, потому что у нас там будет хвартух. Знову-таки упригожены разными такими стужечками. Ну, это уже
якби початок 20-го століття проходить така мода на нашивку стужечок, ну, все одно, це що стужка, полосатость у нас присутнічає. Ну і цікавий головний убор свахи. Сваха виконувала одну з таких главенствующих ролей на весіллі, вона це весілля непосередньо вела, супроводжала увесь цей обряд, і у її був відмітний головний убор. На весіллі відмітні головні убори були у невести і у свахи. Как было одразу бачно, где-то два головных персонажа нашего веселья. Убор такий робився з глибинного кольца, обшивалася розною тканиною, стужечками, бісером. Пер'я вельми цікаві, це пер'я куриці. Просто вони пофарбовані хімічними фарбувальниками, как были больше такими пригоженькими и яскравыми. Далее довольно широкий такий комплекс, пінський вацевський строй. Это у нас комплекс полосатой тканины. Тут основа просто затыканные полосочки, основа без узору, просто червоные затыканные полоски. Это довольно широкий ареал, где у нас присутнічає домінує вот эта затыканная полоска, и уже у межах этого ареала можно вылучать некоторые комплексы. Ну, ось основний наш домінуючий декор, это просто червоная затыканная полоса. Это самый архаичный вариант декора. Это перший вариант декора, який з'являється у наших продків, коли вони починають декорувати своє одягнення, і вони просто затикають червоною полосу. Лічиться некоторыми дослідчиками, що ось ця червона полоса, яка була затикана на одягненні, несла у ті стародавні часи некую обережную роль. Червоний колір огня, колір очищення, колір життя, ось він мусив їх оберігати наших продків. Ну, на жаль, у продків наших ми запитатися не можемо, слушно это чи не слушно, но некоторые доследчики такую концепцию выводят. Ось, альбо просто червоная полоса, альбо круху шашечку затыканная, основа ось этого нашего ареала от Пінська до Івацевича. Ну, ось із Івацевицького району. Цікаво, що тут і на грудині, на ширині усієї грудини, так само у декор затикалася полоса, що у нас доволі рідко зустрічається у декорі одягнення. Все ж таки основа декора жіночого одягнення – це полік рукав, основна частка. Ну, каўнерыкі і даволі на ўсходзе, на паўднёвым усходзе яшчэ декор падола. Грудзі, ну, максімум і вот, разрэз горлавіна і манішка на яго нашытая, но вось у гэтым арэале даўгой паласой затыкалася і грудная частка. Вось яшчэ адзін варыянт, зноў такі з вацэйскага района, каўнер. А вось цікавы момант на Полесье з прыходам хімічных фарбавальнікаў, анілінавыя фарбавальнікі і ўжо пафарбаваныя ніткі, людзі захацелі крыху больш яскравасці надаць свайму жыццю, і, в прынцыпе, пазней пачаліся ў нас і рушнікі ўжо з буйствам затыканых колераў у полосках, і вось такія цікавыя вот прошвачкі між палюком і непасрэдна рукавом рознакаляровыя сустракаюцца на Полесье. Спадніцы, некалькі варыянтаў, калі больш туды на поўначы гэтага рэгіёна падымацца, то паласатасць у нас прысутнічае ў такім выглядзе, уже папярэчныя шырокія рознакаляровыя полоски па чырвонай аснове спадніцы тканіны. І таксама прысутнічаюць спадніцы летнікі. Вось гэта з Пінскага района спадніца летнік. То бок нават па спадніцам летнікам бачна, што яны расцягнуты па ўсім арэале, но вось пінская выразна адрозніваецца ад таго, што было ў коўдрані. Но при всем при этом все еще вот такая льняная спадница летник. Больш заможныя людзі, ну, такое у нас сустракаецца шмат дзе, ну, бліжэй да гарадоў, бліжэй да мястэчак, рабілі спадніцы ўжо з крамной тканіны, з кітаечкі так званай. Вось гэта у нас са збораў Берасцейскага музея спадніцы з крамной тканіны пашытыя. Ну, зразумела, это могли себе дазволіць тых, хто жыў у нейкіх мястэчках, бліжэй да горада, дзе можна было такую тканіну набыць. Паясы. В прынцыпе, па ўсім Полессі, што па заходнім, што па ўсходнім, даволі пашыраны вось такія чырвоныя паясы, робленыя тэхналогіі. Ну, у нас казалі пояс плецены на сцяне, калі па сучаснай тэрміналогіі казаць спрэнг. Ад скандынаваў нам прыйшло это слово спрэнг. Просто між двумя палками набивалася основа вот этого пояса и пальцами переплеталась. Ниточка наперед, ниточка назад. Все так взяли, палочку поставили, палочку наверх. После две ниточки наперед, одна назад, одна наперед, одна назад. Просто переплетением ниток робился пояс. Это самая архаичная технология вырабу тканины увогуле, таким вот переплетением, что она между собой прокручивалась. И вот такие, его, когда взять в руки, его можно вот так вот растягнуть, и он будет як сетка. Это обумовлена технология вырабу пояса, довольно архаичная технология.
продавалася у нас на Беларусі на Полесі. Была і на Усходнім Полесі, і на Заходнім Полесі представлена. Тут ми бачимо, ось, де пояс складені, у центрі ось така ось прошва. Гэта мы обумовлена вот касту пояса, ён у нас на основе мы что снизу перебрали, зафиксовали палочкой, подняли наверх, сверху нитки так само перебрали, зафиксовали. Знову-таки низ перебрали, палочку поменяли, подняли наверх, палочку поменяли, и он с двух боков сходится. И когда он уже дошел до самого конца, там специальным чином, нитка в петельку, в петельку, в петельку, все вот так вот фиксуется и завязывается на узельчик. Ну, коли так умовно казать, такие поясы носили и мужчины, и женщины у 17 стагодзе, и шляпы такими поясами подперезвалися, и ранее у нас устракалися. Коли пригадать такий образ казаков, вони ж такими широкими червоними кушаками. Ось пояси у нас червоні були, но що саме цікаве, я зустракав ще білий. Вони доволі редкі, но білий пояс, роблений спренгом, со Столинщини, я зустракав. Саме цікаве, що в залежності від того, як там переплетати, у этом переплетении можна було робити узори. Навіть до ромбовидних фігурів, не глядячи на те, що там елочкой пускати, можна було такі пояси оздобляти. Головний убор в этом регіоні так само у нас присутнічає намітка. Намітки, регіон широкий, у залежності від місцевості вельми шмат різних варіантів набивання намітки, но в этом регіоні намітка доволі степло декорована. Просто дві затиканих полоси з двох конців намітки, і на гэтому все. Якби, на то ж гэта регіон полосатих тканин, де все основа гэта полоса. І вже, а так само під намітку опранався чапець, добре навіс намітку, но що цікаво, ну, коли вірить фотоздимкам Романюка, такий чапець мог використовуватися і як самостійний головний убор, без навітої наверх намітки. Ну, напевно, коли попрацювати в листі у полі ці на двор, то можна, но поки вже далі, то необхідно було поверх чапця навівати намітку. Ближей до Пінска зустракалися уже і чапці, подобні до Плеска-Копильських чапцов, це фотоздимок 34 года Луиза Эрнер-Бойд с Пинского Кермаша. То есть довольно разностайные уже в этом регионе были головные уборы. Ну и уже у мерах этого широкого финского и вацевицкого строя можно вылучать больше узкие комплексы, например, Бездежский строй, в околице Бездежа. И он цікавий тем, что тут довольно стиплый наш декор, только несколько полосок. И вот за что я люблю ось гэтай полосатой ткани. Зверните увагу на рукаве. Унизе червоненькая полосочка одна. На одном рукаве есть, на іншому рукаве нема. Глядим на кашулю. У районе ноги криху червоненьким затыкана. И в принципе такого шмат. Недзе может быть тут криху затыкана, недзе тут, коли глядишь разные кашули, а прошлой симметрии, которая у нас мается на основной оздобе, недзе еще вот этой криху асимметричности в этом регионе все ж таки тоненькой полосочкой додать любили. Спадницы, ну тут больше поздний вариант спадницы, они уже были однотонные, но вот у чим цікавостка от Бездежа і воколиці. Я не ведаю, хтось туди привез ружових фарбовальних, гандлявали, гандлі, от у нас недзе в апошній треці 19 стагоддзя в Германии знаходяться хімічныя анілінавыя фарбавальнікі, которыми было довольно легко фарбовать тканину, яны добра фіксаваліся, добра трымаліся. І вось туды ў ваколіцы Бездежа нехта з гандляроў прывез шмат скрынак ружовага фарбавання. Потому что вот тут спадніцы з двух розных музеяў, пафарбаваныя адным і тым же фарбавальнікам. Зразумела, что раней фарбовали альбо раслинными фарбовальниками у нас на территории Беларуси, брали коренни, брали листья, брали кору разных рослинов, причем довольно часто брали комбинацию. Например, как атрымаць такі довольно добрый червоный колер, бо маруна фарбовальная на Беларуси не расце, у нас расце подмарэннік, у его коронях значно менш пігмента, які дае червоный колер, но при этом у нас есть альха. Альха дає такий насичений червоно-бурачневий колір. Нам його треба нічим розбавити. У нас є волошки. Кветка волошки синяя, але дає жовтий колір. І коли зробити отвар кори альхи з волошками, ми отримаємо нечто наближене до червоного. Гэта, зрозуміло, все складане, гэта треба було сушити, таучи, після у гарячу воду заливати, після ж туди опускати нашу тканину, криху проварювати, після ще треба було нічим зафіксувати, як колір на їй застався. Тому були доволі стіплі кольори, які чоловік мог отримати. А тут раптом просто хімічні фарбувальники, які кудись привезли, но ось там привезли вот чомусь ружовий. Причому він настільки там пішов, що навіть пояси вже этого ж ружового кольору були.
якби певно іншого у крамі не було, а якщо що нове, треба користатися тим, що є. От якраз таки в околиці Бездіжа, ось туди, Вічинський район, там ось ружового вельми шмат. У інших регіонах, коли поглядіть, значно менше. Ось так працює ринок. От завезли певний фарбувальник, там ми використалися. Ще чим цікаве Бездіж, це такі його доволі адмислові бездіжські фартухи. Там навіть цілий музей є бездіжський фартушок. Особливість бездіжських фартушків, що опроч затиканих полос по низу і по бокам, дві фланкіруючі полоси узора є. Тут у нас такий доволі стіплий фартушок, ну а так уже виглядає більш святошний бездіжський фартушок. У гэтым строї у нас уже присутнічає гарсетка, но якби для заходнього Полісся гарсети у нас мало властиві. І вони там не так часто зустрічаються, як у інших регіонах Білорусі. Ну ось Бездіж, і далі ми ходимо на Мотель, там у нас уже гарсети у строї присутні. Тому що Кобрин, Малорита, амаль нема гарсетів. Гарсети там з'являються вже у 20-30-ті роки, з'являються вельми рідко, звичайно там при школах, при ніяких колективах, тому якби, а так, як сказати, коли він вже більш-менш уваходить у образ, то ось це у нас Бездіж. Варіант бездіжської намітки, яка якраз таки оздоблена посередині на лбі, а не по краям. І мотель. Мотельки строй так само у нас з гарсетами. Старі фотоздимки з цих гарсетів і сучасні фотоздимки тих же самих гарсетів. Шилися доволі такі заможні, з тканини купленої, оздоблялися стужками широкими, узорними. До речі, коли подивитесь на правий фотоздимок, той же самий рожовий фарбувальник на КСі у нас присутній. Криху ширей за Драгичинський район, до Івановського району добрався. Широ не ведаю, просто пояс повязан. Вот эти широкие поясы, женщины с ними робили больше-меньше пригожа, альбо тут два вуха выпускали, альбо на усходе за спину спускали колени широкие, а мужчины и шляхта робили значно простые. Они брали два конца пояса и вот так вот закручивали жгутом, причем концы навіть не спускали, они просто жгутом и подтыкались под пояс, и вот тут был такой жгут. Это у нас башня и на портретах 17-18 столетия, и на фотоздымках 19-го, конца 19-го, початку 20-го столетия. Женщины хотели пригожость, там с двушками выпустить. Мужчины накрутили и подойдет. Ну и знову таки, коли говорка прийшла по мотель, то зрозуміло, мотельські кажухи. Коли приїдете у мотелі, запитайтеся, вам розповідуть, що дубленку придумали у мотелі. Мотельський кажух став брендом на всю Європу, став дубленкою. Традиція такого зимового одягнення кажухового з овчини, вона існує на всій території Білорусі, але звичайно не були просто до кінця ног з опушкою тільки на кавнери. І все. Но у мотелі вирішили з кажуха зробити твор мистецтва. Там вони були і укорочені, і з опушкою пониже, по месту, где он зашпиливается, и расшивались червоними разными іншими нитками. Ну, от бомбончики могли навешивать, ну, як на Полісі любить оздоблять. Причем кажух – это вельми істотная речь. Якби приехал в экспедицию, заходим, то поговорили с дедом, прошу, ну, пусти на горыша, там что, в музей дать поглядеть, ну да, лезть, поглядеть, взять два кожухи. Я говорю, о, кожухи можно? Разгадам там второй кон, там, нарушник, еще нечто, где-то такое глядеть. А за кажухи прийдеться заплатити. Тому, ну, якби у статутах Великого князства Литовского это ще прописывалось, за крадеж кажуха, по-моему, полкопы грошей был штраф. Самый дорогой элемент одежды, який можна було скрасти, это кажух. За той же кошт можна було двох свиней скрасти. Ці полового коня. Тобто, для розуміння, наскільки це коштовна реч і істотна у житті любого селянина. Еще один локальный вариант нашего финско-евацейского комплекса – это Березовский строй. От попередних комплексов ее адрознивается тем, что коли повсюду у нас был кавнер стойка, то тут у нас уже откладний кавнер. І ось такий цікавий момент, і я його зустрів тільки на одним фотоздимку. Я його зустрів у 30-х годах, не мог зрозуміти, як це сфотографовано, що не так. І ось у Брестском музеї є кашуля, у якої рукав ось так от підкладена. Ось на правому фотоздимку вельми добре бачно. Такого кроя я ніде не бачив, ніколи не зустрів. Ось єдина кашуля, яку змог побачити, Берестейшина
фактично, вот, ну, Брестский областный краеведческий музей. Это у фондах на выставе как раз таки по этому Киевско-Советскому комплексе. Вот. Ну, это вот з берози є ще варіанти берозовського строя. Так само некалькі полосок, тут вони ж ширейші. Коли там по Дебацевичу буде шмат тонких полосок, то на берозі некалькі, но доволі широких. Просто затиканих полосок. І ось знову таки, про що я казав, мода міняється, схема оздоблення застається. У нас як було затикана полоса червона на грудях і некалькі полосок полік рукав. То же самое и тут, но пришла уже мода, уже вышивка, уже и полихромная вышивка, и все, но схема. У нас тут мусит быть полоса, но мы ее уже не заткали, а вышили. Тут мусили быть две, мы их так само уже вышили новомодными узорами. Ну, так само в этом комплексе сустракались горсетки полосатые, но это один из фотоздымок, в натуру такое знести мне покуль не довелось, фото 30-х годов. Ну, а зараз мы пойдем по межах нашего заходнего Полесья. И заходняя межа заходнего Полесья, да, вот такая крохот тавтологии, межа с Польшей, межа с Украиной, там у нас присутствующий Домашовский строй. Ён, як бачите, виразно відрізняється від усього покоління. Ось так цей комплекс виглядає. Абсолютно різне. Більше такого в Білорусі ви ніде не побачите. Ну, це коли казати про Білорусь. Основа строя это затыканы, а после уже и вышиты декор, причем нижняя частка рукава и верхняя частка рукава. То есть два места, где мусит быть такие довольно широкие, разные декор. Ну, ось, наприклад. Но только есть один нюанс. Это все фотоздымки с Подляшша. Это с польских зборів. Ось у Польши так появляется подляшский строй. Тобто это помежный регион, які ось такий комплекс строю присутнічає на території Білорусі, Польщі і криху України. Тому що, знов-таки, як я вже казав, Білорусь не знаходиться у трьохлітровому слойку, на нас є вплив у сусідніх народів, ми так само впливаємо на наших сусідів, і ось вплив такої ось польської культури, це якраз таки Домашевський строй. Ось так сучасні подляшські колективи у таких строях виступають фольклорні, ну, амаль те ж саме. Причем, что цікаво, ось эта богатая кольоровая гамма, шмат ось гэтых розных колеров, ось она как раз таки до нас пришла с Польши. Коли там поглядеть краковский строй, так само куча там червоный, зеленый, синий, желтый, фиолетовый. У нас як все это было больше стримано. И ось якби на правому фотоздимку є ще такий класичний домашевський строй у час свого розквіту, конець 19-го, початок 20-го століття. Зліва уже вот такие 30-е годы. Якби хварту, спадниця, все як має бути. Кашуля уже не з геометричним орнаментом, но коли приглядеться уважливо, низ рукава и верх рукава основа, там больше буйные кветки вышиты. Середина уже просто не як забита, как было. То есть схема, где оно мусить оздобляться, заховывается. Это спадницы звичайно у домашевском строе были у вертикальную полосу, разнокольоровые, а хвартухи у горизонтальную. Хотя сустракалися як левый верхний, так само и у вертикальную полосу. Что самое цікавое, правый нижний угол фартух, ён жалобный. По документах от человека, який здавав фартух у музей, гэта жалобный фартух. Ось такі рознокольорові, но з чорними коронками і кроху більш чорного кольору, гэта у даденому регіоні жалобний фартух. Но основа, тое, что так само непаўторна ідзе у нашем домашнем строе, это, конечно же, горсет. Горсет богато оздобленный. Ну, если уже говорить про богато оздобленный горсет, то перегарне, вышивка тамбурным швом с разными завитками, нашивали гузики, нашивали бусинки, снизу такие басошки, вот, таких горсетов больше у нас в Беларуси нигде нема. Спина так само пожалана, как была оздобленная, женщина мусила быть прохожа до сих боку. И довольно цікавий момент верхній одень. Такая кофта, как бы низ кроя у горсета, у меня тут только додаются рукавы, оздобляется теми же самыми розовыми нашитыми стужечками. Но не настолько богатый горсет, бо все-таки горсет это для пригожости, а вот такая вот вариант кофты это уже функционал, это как нам было тепло.
Ночны убор. Ось такие чапцы доволі цікавого крою були. Ну, якби тут уже все під впливом Європи. Намітка архаїчна доходить, чапець, тому що більшість регіонів, де у нас чапці, вони приходять у нас під впливом європейської традиції. Пойдем у інший бок. Поглядели заходние межи Полесья заходнего, зараз пойдем на усходние межи Полесья усходнего. Это у нас будет Столинский, заходнего Полесья усходние межа, это у нас будет Столинский строй. Но я вам покажу Столинский строй 20-го столетия, початку 20-го столетия, потому что, когда поглядеть больше ранние здымки, там ён зверху больш лаканічны, больш просты, а вось у пачатку 20-го стагоддзя Столін таксама ні з чым не пераблытаеш. Гарсетики, кофтачки, шмат крамной тканіны. Вось у Століне жанчыны паясы не носили. Важно, что гарсетик коротенький, тут спаднижка, и круху вот так вот выпускали. Как мужчины любят круху выпустить кашулю над поясом, но тут над хвартухом, над спаднижкой круху выпускались кашулю. Нават у межах Столінского района, там, калі паглядзець, а здаміўшы будзе один варыянт галоўнага убора, церабліўшы будзе іншы варыянт галоўнога убора. Ось тут такі цікавы галоўны убор, намітка з каркасам. Кашуля столінская. Так само столінскую кашулю цяжка з нечым пераблытаць. Як бы на паліку, на рукаве вышыўка даволі часта манішкі, но галоўнае это дэкор падола кашулі. На падоле кашулі ідзе затыканая чырвоная паласа з такімі даволі рэзкімі рубчыкамі в узоры, ідзе імітацыя закладного ткацтва, хаця не закладным ткацтвам, просто затыкаецца паласа. І вот такія дэкаратыўныя прошвы на месцы, дзе полкі, з якіх шыта кашуля ўнізе. З'яўляецца такая адметнасць столічыны. Увогуле, там, дзе у нас якраз такі сустракаецца аздоба падола кашулі, гэта кажа аб тым, што хутчэй за ўсё у больш раннія часы там якраз такі выкарыстоўвалася не сшыўное паясное адзенне. То бок не спадніца, а плахта, запаска альбо панёва. Но на століншчыну ўжо прыйшла спадніца, но вось гэты варыянт захаваўся. Прычым, яшчэ такі цікавы момант, там, дзе гэта ёсць, жанчыны маглі насіць андарак кубарам. То есть яны апранули андарак, взяли перад, подкасали полову андарака и перад заткнули под андарак, под пояском. Низ кашули спереду был башный. Вот, орнамент есть, надо же его показывать, когда у нас уже поясное отдельно изменилось. Ну и тем больше на андарак волняных, они спекотно, хочется его крюку подкасать. Кашули жаночие у нас ниже за колена, обовязково, амаль паўсюль. Коли мы берем конец 19 стагоддзя, потому что яны адначасова выконвалі роль нижней спадницы. Наверх наш волняный андарак, ну как он нам ноги не колол, тому и кашуля у нас долгая. Еще один вариант, тут уже вышивка по узорникам, уже человечков неких задали, певничка, но снова таки увага на низ, затыканая полоса, пониже кашулі, на століншыні у нас обов'язково буде присутнічати. Но самое цікавое у століншыні гэта буйство и разнастайнасць розных гарсетаў. Гарсеты даволі простага крою, всередине до пояса, но они могут быть абсолютно разными. Могут зашпиливаться сбоку, могут зашпиливаться по центру, с крамной тканины, как было прохоже. Могут увогуле не зашпиливаться. И что цікаво, довольно часто они вот и шли в комплекте гарсет и фартух. И они шились из одной тканины, коли такое было магчыма, ці з подобных тканин, кабы гарсет и фартух между собой доминовали. И вот как раз таки на Століну на початку 20-го стагоддзя фартухи шились под гарсет уже с крамной тканины, оздоблялись стужками, ніякой уже такой вышивки нам звыклой на их не было. Апроч гарсетов были еще кофты на століншыне, так само оздобленные стужками, и косухи. Это косуха, по-іншому это не ведаю як назвать, то бок не толькі дублёнку придумали на Полесье, еще и косуха. Вельмі дома прыгожа оздобленная, яна внутри была утепленная, ці кужелем, ці уже поздней ватой, такие варианты верхнего одения на сезон, коли похолодало. А ось головний убор, намітка, причем тут у нас намітка опранутая на специальный каркас. У цераблічах у музеі Супрунчика ёсць арыгінальны вось гэты каркас, плецены з берасты, берасцяны каркас, які апранаўся на галаву, аздабляўся пасля вось тут
на фотоздымку бачна тканіна з узором, і вже поверх яе навівалася намітка. Вось тут я без Толіншчыны, гэта шырэй, это і фінскі і рацэйскі варыянт, намітка з вельмі тонкай тканіны, амаль як марля. Тут, в принципе, у гэтым варыянце з каркасам яно і для прыгажосці, но і зноў-такі у нас уплывае клімат. Заўжды наміткі імкнуліся, як такі паказчык статусу, зрабіць самого лепшага палатна, скужальнага палатна, калі максімальна даўгія ніткі вычэсвалі, там то, што дрэнна чесалася і ішло в ачоскі, в атрэп'е, а ось самыя тонкі, самый даўгі язык на верацяне пасля самая тоненькая нітачка рабілася, гэта кужаль, кужальнае палатно ішло в асноўным на наміткі. Но тут жа, яшчэ цікавей, гэтыя наміткі пасля ахмарілі, уступі з бульбай, і між двумя камянямі націралі, каб сцерці кавалак тканіны, каб яна вот стала такой, як марля. Выціралі камянём, каб яна была больш такой ажурнай і больш лёгкай. Зноў-такі клімат спякотны, яшчэ гэтую намітку на сябе наматаць, лепш ужо што-нибудь вось такое вось найбольш лёгкае. Новая тэхналогія, што рэальна між двумя камянямі гэтую тканіну выткаўшы намітку, заціралі, каб зрабіць яе яшчэ больш такой празрыстай, як вэлюм. Вось,